Яны ішлі ляснымі сцежкамі і глухімі закуткамі, ішлі з дзецьмі, меншых неслі на руках. Яны былі маўклівыя. У гэтай маўклівасці было адзінае для ўсіх іх пачуццё, вялікае і наймацнейшае за ўсё, што асталося цяпер у іх жыцці. Гэта была нянавісць, і ёй было ні канца, ні меры. Найбольш гэта былі жанчыны. Былі маладыя, былі і сярэдні год, былі і старыя. Але ішла сярод іх адна жанчына са сваімі дзецьмі, у якой адной з'яднана ўсё, што было напісана ў многіх тварах, што жыло ў многіх душах. Гэтай жанчыне было год 12, і вяла яна з сабою 2 дзяцей. Большаму хлопчыку было год 7, меншай дзяўчынцы было год 5. Гэтую дзяўчынку яна нават разоў са 2 спрабавала падносіць на руках. Гэта было паблізу і раўналежна дарозе Менска на Маскву. Бадай, што кожны з гэтых людзей перажываў сваю асабістую, крывавую драму. Адзін не ведаў дзе ў страшную хвіліну дзеліся яго бацькі, другі не ведаў, дзе дзеліся дзеці. Але ўсе шлі на ўсход ад ворага, і ўсё асабістае злілося ў кожнага ў адно з усімі.